Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук і як звычайна мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі з нашай студыі Еўрарады. Ну што ж, ад пачатку я хочу усіх заклікаць, хто яшчэ гэтага не зрабіў, подписывайтеся на YouTube канал Еўрарады, а таксама на наш новы YouTube канал Навокал, ставьте свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропускаць наши стрымы. Там у нас ёсць яшчэ і функцыя падтрымаць нас, таксама звярніце на яе увагу. Ну а увогуле я думаю, что варта слухаць, глядзець і ацэньваць сітуацыю з дапамогай наших спікераў. А сёння у нас у гасцях амерыканіст, дарадца агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва Антон Пяньковскі. Добрый день, Антон. Добрый день, Зміцер. Ну і ўжо так у межах нашай невялічкай рэкламнай паўзы для пачатку адразу заклікаю ўсіх подписываться на сацыяльныя сеткі агентства еўраатлантычнага супрацоўніцтва, каб быць у курсе, што ў тым еўраатлантычным супрацоўніцтве адбываецца і ў агентстве конкретно. А вот за агентство нам зараз Антон і адкажа, а таксама за Трампа, стасункі з США, ну і увогуле уплыў амерыканскі на ўвесь свет, ну і за сусветную закулісу. Я думаю, таксама варта паговорыць. Так. Таму что, ну, па-першае, як я уже сказаў, Антон амерыканіст, таму ён можа быць сапраўды нам шмат што патлумачыць, што ж там адбываецца і якія падставы, якія вынікі могуць быць чарговых скандальных заяваў Трампа, як это ўплывае на ўвесь свет. Але пачнем мы з іншага. Не толькі ж Павлу Усаву аддувацца за тое, што скажа Зянон Станіславович Пазняк. Таму вось бачыце, традыцыі павінны не толькі падтрымлівацца, але і пашырацца, і зараз Антон Пяньковскі будзе адказваць за тое, ну ці тлумачыць, што меў на ўвазе яго кіраўнік Валерый Боже мой. Так. Валерий Ковалевский. Валерий Ковалевский. Что-то у меня Карбалевич у голову сам ускочил. Ну, дякую, что не Зянон Станиславович. Ось я уже напужался. Но за Зянона Станиславовича яшчэ как-то вам не по статусу отказывать, але вот за Ковалевского, да. Але ў чым причина? Справа ў тым, что Валерий Ковалевский досыць, ну, как бы так, резко выказаўся і, скажем, прокомментовал, адгукнуўся на словы, якія прогучалі от Светланы Тихановской. Там была такая фраза у яе, что у Евросоюза няма ніводнай прычыны ослабляць санкцыі альбо ісці на перамовы з Лукашенком, бо рэпрэсіі працягваюцца. Ну і далей там по тэксце было, что, маўляў, трэба з ім не заігрываць, а ціснуць на Лукашенко. Ну вось спадар Валер з гэтай нагоды сказаў, что менавіта дзякуючы заігрыванням выйшлі на волю ўжо некалькі сотен палітзняволеных, у тым ліку і Сергей Тихановскі. І тут я как бы там не патлумачце нам словы ці адкажыце за Ковалевскага, а просто патлумачыць як амерыканісту, тым ліку як гэта насамрэч працуе ці можа працаваць і гэтак далей. Так давайте з самага пачатку. Усё ж таки, ці згодныя вы са словамі вашага кіраўніка? Я згодны з Валером. І дзякую, што вы мяне пазбавілі абавязку адказваць за яго. Я ведаю, што ён у вас будзе праз некалькі дзён, таму ён можа патлумачыць сам больш развернуту сваю пазіцыю, але я хачу дадаць крыху сваёй оптыкі. Перш за ўсё, дыпламатыя гэта рэч, якая робіцца за закрытымі дзвярыма. Ёсць час для такіх публічных заклікаў, для мітынгаў і гэтак далей, але ж, ну, усе мы ведаем, што дыпламатыя робіцца ўсё ж такі за зачыненымі дзвярыма у таких невялікіх кабінетах, дзе прысутнічае такая абмежаваная кола людзей, якія дамаўляюцца, ведуць кантакты, ведуць тыя ці іншыя перамовы. Мы ведаем, што Злучаныя Штаты працуюць так на ўдвукоссі па праблеме Лукашенка ўжо 30 год. Нават больш, прабачце, нават больш. Першы раз Злучаныя Штаты асудзілі кепскія практыкі аўтарытарнага рэжыму Лукашэнкі ў 96-м годзе. Вось, таму першы рэферэндум і гэтак далей. Вось першая там заява, афіцыйная папера, дзе Злучаныя Штаты пералічваюць усё тое, што яны пералічваюць нават і зараз. І у Злучаных Штатах з'явіўся пэўны кантынуітэт ведаў гэтай праблематыкі Лукашенка. Яны ведаюць усе яго спробы падманаў, яны ведаюць усе яго тактыкі, стратэгіі, як ён сябе паводзіць. Ён вельмі зразумелы гулец для іх. Ён ім
шчыра не можа падабацца, таму што яны існуюць у розных каштоўных светах, але ж усё ж такі яны яго добра ўжо вывучылі. Можна я просто каротенькае удакладненне. Мы ж шмат кажам про тое, что там же ж пастаянна нармальна людзі выбары праходзяць, людзі мяняюцца, прыходзяць новыя там і прэзідэнты, і кіраўнікі адміністрацыі, дзярждэпа і ўсяго астатняга, і кожнаму пасля кожных выбараў даводзіцца ехаць і по новой тлумачыць новым людзям сітуацыю у Беларусі. То есть атрымліваецца не зусім-то і трэба тлумачыць. І так і не так. Ну, першапачаткова давайте все ж таки урадавыя такія прызначэнні падзяляць на кар'ерныя і палітычныя. То бок вось часта вельмі асабліва датычна амерыканскіх дыпламатаў можна пачуць такое словазлучэнне кар'ерны дыпламат. Гэта чалавек не якога там накіраваў, напрыклад, як Макфола Барак Абама свайго асабістага сябра накіраваў амбасадарам у Расею. Вось гэта палітычнае прызначэнне. А ёсць кар'ерныя дыпламаты, напрыклад, той же Крыс Сміт, які працаваў і пры дэмакратах і зараз працуе вельмі актыўна пры рэспубліканцах. І нават магчыма, што ён вось гэтыя стратэгіі такіх кантактаў з рэжымам распрацоўваў яшчэ падчас мінулай адміністрацыі, там спрабаваў нейкія тыя ці іншыя заходы рабіць вось на афіцыйны Мінск, не публічна. Таму мы вельмі так няшмат пра гэта ведаем, але ж зараз гэта працуе пры рэспубліканцах. Гэта кар'ерныя дыпламаты, якія працуюць і пры тых, і пры іншых, але ж гэта прафесіяналы. Да таго вельмі шмат зараз каля Вашынгтона жыве так званых былых, якія працавалі яшчэ там на пачатку нулявых, якія распрацоўвалі той же самы першы Беларусь Демократія акт, і яны ўсе на сувязі з цяперашнімі супрацоўнікамі таго ж самага Дзярждэпу, Савету па нацыянальнай бяспекі і гэтак далей. Вось, таму гэтая вось тыя institutional memory, вось гэтая памяць інстытуцыянальная, якая захоўваецца праз гэтых людзей, якім там шмат з іх ужо там за 80 год, там той же арэст дзейчакіўскі, не ведаю, ну, вельмі шмат гэтых людзей, якія могуць там падказаць. А вось там на пачатку нулявых мы памятаем, што вось Лукашенко трэніраваў нейкіх паветраныя войскі Іраку, вось, і прадаваў там нейкую зброю ў 2002 годзе. А вось паглядзіце зараз вось М'янме, таксама тое ж самае прадае, таксама за наяўнае. Вось бачыце, мы там зрабілі гэта і гэта, а вось тут ты і тактыкі можна прымяніць. Таму ж усё ж такі у адрозненні ад таксама шматлікіх замежных лідараў, якіх трэба Злучаным Штатам вывучаць, Лукашенко вельмі добра вывучаны, па яму там падручнікі ўжо напісаны. Вось, таму гэта не заігрыванне, гэта не штосьці, што трэба вось пагуляць. Гэта хутчэй за ўсё спробы нейкіх, ведаеце, гіпотэз. А вось ці можа Лукашенко неяк размаўляць без таго, каб Владимир Путин стаяў за яго плячыма і вось там нешта яму падказваў. А вось ці здольны ён там на нейкую там асобную палітыку? А вось ці можа ён гэта? А вось ці можа? То есть гэта спробы вывучыць, наколькі шырока вось гэтыя расстаўленыя чырвоныя лініі, за якія Лукашенко не можа выйсці, расстаўленыя Крамлём. Ці гэта ўсё ж такі спроба, як это кажуць, адцягнуць Лукашенко ад Крамля? Вельмі цікава, і мне падаецца, што гэта і першае, і па-другое. Злучаныя Штаты, на мой погляд, ужо рабілі гэтую спробу, і можна... І нічога не атрымалі. Як там з інстытуцыянальнай памяці? Яны ж у іх амаль што атрымалася. То бок мы памятаем, што ў 2020 годзе самым злым ворагам для Лукашэнкі былі нейкія там міфічныя рускія алігархі, якія там нешта яго спрабавалі скінуць праз вагнераўцаў і гэтак далей, а Злучаныя Штаты былі быццам бы для яго сябрам. Канешне, праз рэпрэсіі 2020 года ўсё змянілася, але ж вось гэтая адліга дзесьці там 17-20 года, яна была даволі паспяховая для Злучаных Штатаў, таму што яны разглядаюць Беларусь не асобна, а ў межах рэгіянальнай бяспекі. Праз рэпрэсіі 2020 года стала магчымай напад на поўнач на Украіну.
з поўначы, прабачце, на Украіну. І таму, калі яны зараз разглядаюць рэгіянальную бяспеку, у тым ліку краін Балтыі, ім трэба паспрабаваць. А вось што там Лукашенко кажа? Ну і да таго гэта магчымасць атрымаць зваротную сувязь ад Лукашэнкі, паразмаўляць з ім без пасярэднікаў, паглядзець, як он сябе паводзіць, не давяраючы ему, безумоўна, але ж усё ж таки паглядзець на яго паводзіны і зразумець. А вось наступныя вось гэтыя вучэнні Запад-2025, яны зразумела вось маюць тую пагрозу для Украіны альбо маюць тую пагрозу для краін Балтыі. Вось гэта яго заявы про тое, што альбо заявы яго Міністэрства обороны про тое, што там яны змяншаюць там колькасць удзельнікаў у гэтых вучэннях. Гэта хлусня ці не? Вось паглядзець, як он себе паводзіць без пасярэднікаў, без там шырокага кола аналітыкаў, якія тлумачаць, а наўпрост асабіста паглядзець, як он себе паводзіць. Ці штосьці ціраюць у гэтых сітуацыях Злучаныя Штаты? Падаецца, што не. Вось, але яны дамагаюцца значных вынікаў, у тым ліку гэтыя 14 ці больш палізняволеных, якія былі выпушчаны. Мне просто падаецца, што інстытуцыйная памяць павінна падказваць ім, што нават без таго, што хто там у яго за плечамі стаіць, Лукашенко хлусіць пастаянна, пачынаючы з 94-го года, а можа быць і раней. Мы памятаем, пачынаючы з таго, што я вам пакажу відэакасету, як там разганялі гэтых вот у Верховным Савеце. Так мы відэакасету з 94-го года не пабачылі і не бачым усяго астатняга, пачынаючы ад таго, што а я вам покажу, откуда готовилось нападение, пройдет немного времени, я вам расскажу, будет очень много интересного. Так нічога мы гэтага не бачым. Человек хлусіць пастаянна упэўнен. Дзе інстытуцыйная памяць? Безумоўна. Але ж гэта не пытанне даверу. Усё ж таки у міжнароднай палітыцы ніхто нікому не давярае. Гэта не пытанне даверу да рэжыму Лукашэнкі, да яго чынавенства альбо да яго асабіста. Там пытанне не пра давер. Пытанне, ці ён здольны, як ведаеце, рацыянальны гулец у перамоўным працэсе альбо там камуніцыйным працэсе зразумець, што у пэўны момант, калі нешта адбудзецца з Пуціным, яму там не трэба там ісці там за Пуціным да апошняга, ён можа там Пуціну здрадзіць альбо тое ці іншае. То бок гэта спроба зразумець, на якім свеце, як ён бачыць бягучую сітуацыю зараз. Гэта не пойміце мяне неправільна, гэта не пра давер. Гэта пра яго паводзіны і якія тактыкі могуць спрацаваць зараз да яго. Таму што ўсё ж такі вось гэтая праблема сучаснай Беларусі, яна значна турбуе Злучаныя Штаты не толькі праз тое, што там больш за 1000 вядомых палізняволеных, але ж гэта і яшчэ, як я казаў, рэгіянальная бяспека. І вось гэтая паліталагічная тэорыя праз тое, што ўнутраныя рэпрэсіі, як мы бачылі ў 2020 годзе, правялі да знешняй агрэсіі у бок Украіны, гэта можа зноў спрацаваць у бок краін Балтыі. А тут, прабачце, ўжо краіны НАТО. І тут вось гэты артыкул нумар 5 угоды НАТО, які мусіць спрацаваць, і Злучаныя Штаты мусяць уключыцца ў абарону краін Балтыі. Ці яны зараз гэтага хацяць? Хочуць? Нет, безумоўна, Трамп не хоча зараз абараняць краіны НАТО ад нападу России альбо там асабіста Лукашэнкі, калі мы такое уявім. Вось, таму... Прычым любую краіну НАТО, нават там Германію якую-нибудь ці Польша, уже не кажучы пра краіны Балтыі, якія там не ведае, дзе яны знаходзяцца. Мы гэта бачылі вось на гэтым саміце НАТО і па выніках таго камуніке, які мы убачылі на гэтым саміце. Безумоўна, гэта тое, што яны зараз вельмі не хочуць рабіць. Антон, я трошку вярнуся назад да цытаты, з якой я і пачынаў, да цытаты Ціхановскай. Яшчэ раз, у Еўрасаюза няма ніводнай прычыны, ну і гэтак далей, на гэтым можна спыніцца, таму што размова ідзе пра Еўрасаюз у яе. А Валерый Кавалеўскі, калі пачынае гаварыць, ён кажа, што вот гэтыя словы могуць там неяк дрэнна паўплываць на перамовы Мінска і Вашынгтона. Пра Еўрасаюз жа размова.
Слухайте, перш за ўсё, там шло пытанне пра заігрыванне з рэжыму Лукашэнкі. Я б усё ж такі не называў гэты працэс нейкім заігрываннем, бо тое, што адбываецца, гэта нейкі кулуарны альбо перамовы, альбо кулуарная камунікацыя, якая можа прыводзіць да пэўных вынікаў. Я нагадаю, што вось гэтым пулы тых палітвязняў, якія былі выпушчаны зараз, ёсць пэўны шэраг грамадзян краін еўразвязу. І чаму амерыканскае чынавенства вызваляе грамадзян не сваёй краіны, а ад таго ж Сергея Ціхановскага і грамадзян краіны еўразвязу. Праз тое, што іх вельмі клапоціць гэтае пытанне, а яны працуюць у тым ліку па вызваленню палітвязняў. Але ж ўсё ж такі, ці мы зараз убачылі, што Злучаныя Штаты прыпынілі або знялі ўсе санкцыі з Лукашэнкі. Падаецца, я такога на гэтую раніцу не чуў. Ці разглядаецца ў еўразвяза нейкае прыпыненне ўсіх санкцый супраць Лукашэнкі? Не. Нават у той адлігі, якую я зараз успамінаў там 15-20 гадоў, ці знімаліся амерыканскія санкцыі? Не. Яны прыпыняліся, і кожны год, так, прабачце за гэтае спрошчванне, амерыканскі ўрад глядзеў, як сябе паводзіць Александр Лукашэнкі, і кожны год падаўжаў гэтую ліцэнзію на прыпыненне гэтых санкцыяў. Калі ён пачаў сябе паводзіць не так, як падабаецца Злучаным Штатам і парушаць правы чалавека, все санкцыі былі зноў на месцах, все добра працавала. Вось, ні пра якае зніццё санкцыяў зараз, прабачце, я не ведаю, дзе тут спадарня Ціхановскага гэта знаходзіць. Пытанне ідзе пра нейкія кантакты, якія хутчэй за ўсё тычацца сітуацыі ва ўкраіне. Мне ўсё ж такі падаецца, што на парадку дня вось гэтых перамоваў, якія адбыліся ў мінулую пятніцу, у папярэднюю, прабачце, пятніцу, перш за ўсё было пытанне пра ўкраіну і пра рэгіянальную бяспеку. Там прыязджаў не спецпасланнік Трампа па закладніках, а ўсё ж такі спецпасланнік Трампа па пытаннях Расіі і Украіны. Гэта тое, што зараз наш вельмі моцна цікавіць Злучаныя Штаты. А палітвязні гэта ўсё ж такі было ў нейкім пашыраным коле пытанняў, якое дадавалася. І калі праз абмеркаванне, а я ўсё ж такі лічу, што Лукашэнка зараз, перш за ўсё, цікавіць увага да яго, праз гэтую увагу вызвалі дзюжыну чалавек, гэта добра. Ну так, гэта безумоўна добра. Мы тут ізноўку рызыкуем выйсці ў тую сферу, ну такой некай, ну можа быць, з аднаго боку гуманітарна, з другого боку ну чалавеча. Калі мы кажам, вось выйшлі людзі на волю, гэта выдатна. Сёння пацвердзілі інфармацыю пра тое, што быў затрыманы лідар гурта Палац Олег Хаменко. Ну это тое, з чаго мы ведаем. Колькі такіх затрыманняў адбываецца штодня, таксама не ведаем. І тут кажуць, што вот как бы гэтыя вызваленні без спынення рэпрэсій даюць беларускаму грамадству. Безумоўна, гэта так. Але ж ўсё ж такі, давайте паглядзім на вось гэты трэк-рэкорд, на гэту гісторыю санкцыяў і ўвогуле вось гэтага ціска на рэжым Александра Лукашэнкі і паглядзім, ці спрацавала толькі стратэгія ціска на Александра Лукашэнкі, бо санкцыі ўсё ж такі гэта інструмент, каб прымусіць нейкага актара міжнароднай палітыцы змяніць свае тактыкі паводзінаў. Ці спрацавала, ці змяніўся ён свае тактыкі паводзінаў праз гэтыя санкцыі. Ну, мне ўсё ж такі падаецца, што незначна. І мне ўсё ж такі, зноў-такі, падаецца, што санкцыі гэта як stick and carrot, як маркоўка і што там, нейкая палка. І калі толькі накладаць санкцыі на Александра Лукашэнкі, будь то там 18-й пакет санкцый, 28-й пакет санкцый. Але ж адначасова не падказваць ці асабіста Александру Лукашэнку, ці яго чынавенству. Вось, а мы хочам, каб вы прыпынілі гэта і гэта, пашлі на гэты спачатку маленькія так крокі,
калі вы не хочаце, каб мы накладалі яшчэ больш жорсткія санкцыі, яны не будуць разумець, што ім рабіць. Вось гэта тое, што я казаў на самом пачатку. Рэжым Лукашэнкі і Лукашэнка асабіста, яны жывуць у нейкім... У іх псіхалогія значна іншая. Яны існуюць у іншых каштоўнасцях, ці ўвогуле ёсць у іх вось гэтыя абстрактныя гуманітарныя каштоўнасці. Калі з ім размаўляюць на мове правоў чалавека, ён не разумее гэтую лексіку хутчэй за ўсё. І калі яму не падказваюць, прыпыні гэта, вызвалі гэтых, ён не будзе разумець гэтую абстрактную лексіку. Хутчэй за ўсё гэта вось тое, што адбывалася апошнія 5 год, калі напрост накладаліся санкцыі, былі там даволі абстрактныя заявы, мы з вами памятаем вось гэты шматлікія заявы пра вельмі моцную заклапочанасць Еўразвязу ці Злучаных Штатаў. Заклапочанасць, ну вы заклапочаны і што? Але калі вось у гэтых у гэтай кулуарнай камунікацыі падказваць, вы можете зрабіць гэты маленькі крок, мы зробім гэты маленькі крок. Гаворка не ідзе пра зняццё ўсіх санкцый альбо там часткі санкцыяў, але вось гэтым шляхом палітыкі маленькіх крокаў, якая ужывалася ўжо шмат разоў да Лукашэнкі, можна дамагчыся пэўных вынікаў. У тым ліку, ну, зноў-такі, прабачце за спрошчванне, гэтыя людзі не памруць у турмах, а ўсё ж такі ну, людзі за кратамі ў Беларусі гэта найвышэйшы прыярытэт, бо яны там ну, просто могуць загінуць. Я згодны. Але, Антон, давайте вот все ж таки, калі там магчымасць уплыва нейкіх словаў на рашэнні на такім узроўні. Мы шмат чуем про тое, што насамрэч дэмакратычныя сілы там не ўплываюць асабліва ні на тое, уводзіць санкцыі, там ці якія санкцыі, ці здымаць іх, ці яшчэ што-небудзь. Увогуле мы там чуем такія словы, вон Ціханаўская у Вільні сядзіць і не можа паўплываць на тое, каб беларусаў не гнабілі у Літве с этими там выдачамі ВНЖ, ліцвінізмам і ўсім астатнім. То бок мы кажам, што асаблівага, ну такога ўжо вялікага ўплыва на прыняццё нейкіх глобальных рашэнняў няма. А зараз мы кажам, так, Ціханаўская нешта сказала не тое, зараз гэтымі словамі свае сарве далейшыя перамовы паміж Вашынгтонам і Мінскам. Ну, такое магчыма? Ну, паслухайце, я б не пайшоў у такія глыбокія алегоры, і перш за ўсё гаворка не ідзе пра там кэнсел Ціханаўскай адсюль і назаўжды. Па-другое, мы ўсё ж такі спрабуем будаваць дэмакратычнае грамадства са свабодай выказванняў, і калі... Ну, я не спрабую заткнуць рот Кавалеўскаму, не трэба. Я менавіта гэтае пачуў, што у Валера Кавалеўскага такое добра размеркаваная пазіцыя, як я лічу, і увогуле вось гэта не дыпламатыя гэтых публічных заклікаў, а ўсё ж такі кулуарныя працэсы. Я вас пытаўся, гэта менавіта як у чалавека, які амерыканіст і ведае, як працуе. Можа быць, сапраўды вось слова, якое прагучала ад нейкага палітыка, можа сапраўды, хоць ён і не мае дачынення да працэсу, можа не асабліва ўплывовы, але можа з нейкіх меркаванняў палітычных, там канспіралагічных, любых, сапраўды паставіць пад, ну, я не знаю, пагрозу срыву гэтай перамовы. Ну, паслухайце, усё ж такі беларускі дэмакратычны рух, ён мае пэўны ўплыў на палітыку тых ці іншых краін. У такім кансультатыўным складзе, безумоўна, не беларускія дэмакратычныя сілы накладаюць санкцыі, але ж ну, яны маюць значную ролю, перш за ўсё, экспертызы па бягучых пытаннях у Беларусі, якіх там нават нейкіх дробязях, але вельмі важных дробязях. І ўсё ж такі вось тыя падказкі, якія робіць там, не ведаю, офіс Ціханаўскі, ці каманда Паўла Латушкі, ці Валер Кавалеўскі, гэта ўсё ўплывае. Не накладае санкцыі, уплывае. Але ж, ну, ўсё ж такі крытыка зараз некага вось гэтага камунікацыйнага працэсу з амерыканцамі, проста каб пакрытыкаваць, я не разумею, гэта можа крыху нават разчараваць тых же самых амерыканцаў, бо вось яны ж вызвалі таго ж Сергея Ціханаўскага, калі яны побачаць нейкую крытыку, што гэта не трэба рабіць, калі беларускі дэмакратычны рух разчароўваецца ў палітыцы
Злучаных Штатаў, калі вось бенефіцыары выпуску гэтых палітвязняў незадаволены гэтым працэсам, яны могуць здзівіцца, вось гэтае здзіўленне можа неяк паўплываць на тое, што яны могуць рабіць далей. А вот, дарэчы, што далей? Наколькі ёсць нейкія, я не ведаю, інсайды, ці проста вы, дзякуючы там свайму аналізу таго, што адбываецца, можете спрагназаваць, што адбываецца, будзе адбывацца далей. І я ўжо чуў такое, што, можа быць, зараз у Мінску скажуць: ах, вы зараз хочаце, чтоб мы там вызвалілі умоўна Бабарыку, то цяпер не Келах, а Рубіо там павінен там прыехаць і паручкаць з Лукашэнкам. Слухайте, ну, перш за ўсё, інсайды давайте пакінем асобна, бо я не люблю вось гэтую катэгорыю, як кажуць заходнія дыпламаты ў прыватных размовах, бо гэта ўсё ж такі, ну, такія рэчы, на якія абапірацца ў аналізе міжнародных адносін, гэта не самае добрае. Але ж ўсё ж такі, мы бачылі вельмі падобны працэс у 15-16 годзе, калі вызваляліся апошнія палітвязні тых часоў, у тым ліку Мікола Цытаткевіч, і мы бачылі, як таксама намеснікі памочніка дзяржсакратара Брыджыт Брынк, яна да апошняга часу яна была амбасадарам Злучаных Штатаў у Кіеве, і Роберт Бершынскі прыязджалі до беларускіх уладаў, дамаўляліся з імі пра штосьці, вызваляліся самыя апошнія палітвязні, і тады ўжо шла гаворка пра нейкае прыпыненне часовае альбо пастаноўка на паузу пэўных санкцыяў. Што тычыцца Марко Рубіо альбо прыезда нейкіх там дадатковых чыноўнікаў, мне ўсё ж таки падаецца, што гэта трэба пераскочыць там праз 5 ступеняў альбо нават значна больш. Мы ўсе бачылі, як прыязджаў Пампеа, гэта падаецца за апошнія 20 годзе быў найвышэйшая кропка вось стасункаў Александра Лукашенка са Злучанымі Штатамі, але гэта дагэтуль было амаль што 5 год такой няспыннай працы, у тым ліку амерыканскай дыпламаты. Вось па будаванню гэтых вось мастоў, па гэтых вось маленькіх кроках. Калі наступнае чынавенства можа быць там нейкага ніжэйшага ўзроўню, у тым ліку вось гэты намеснікі памочніка дзяржсакратара альбо намеснікі дзяржсакратара будуць прыязджаць да Лукашэнкі, гэта будзе не дзіва. Нават паціскаць яму руку, вось як мы гэта бачылі на гэтых кадрах, але ж калі гэта будзе прыводзіць да вынікаў, дзе бенефіцыярам будзе не рэжым Лукашэнкі, а беларускі дэмакратычны рух, вось, ну, тады, ну што, ну, паціснуць яму руку, але Бабарыка будзе на волі. Гэта ўсё ж такі одно пацісканне альбо 3 паціскання рук за жыццё Віктара Бабарыкі, ну, прабачце, гэта не тое, што нават можна параўноўваць. Вось, таму тут мне ўсё ж такі падаецца пэўны прагматызм амерыканскага ўраду. Вось, калі трэба паціснуць руку аўтакрату за жыццё людзей, нават не грамадзян Злучаных Штатаў, ну, яны паціснуць. Вось, гэта такі пэўны прагматызм, які спрацоўвае на нашу з вами карысць. Дарэчы, як вы лічыце, ці правільна ввогуле как бы ставіць пытанне, што ці палітвязні былі на першым месцы падчас перамоваў Келага з Лукашэнкам, а ўвогуле как бы ці былі там палітвязні, можа Лукашенко это ў якасці вось падарунка такого, вот, каб спадабацца амерыканцам это зрабіў. То есть вот ці ўвогуле важна размяжоўваць, што там, скажем, палітвязні, тут яны першыя ці не першыя былі ў этой перамовы, ці першая была спроба там атрымаць ад Лукашэнкі нейкую інфармацыю пра Пуціна, пра яго там магчыма планы, намеры, ці яшчэ што-небудзь, як там чырвоныя лініі вызначыць. Ну, безумоўна, мне падаецца, гэта не значна важна на дадзены момант, ці гэта абмяркоўваецца першым, ці гэта абмяркоўваецца апошнім. Па сведках з таго ж Мінску мы ведаем, што они абмяркоўвалі вось гэтыя таемныя пытанні, колькі там 6,5 гадзін. Да, ці было такого, што ну а зараз, каб адцягнуць увагу ад таго, што мы тут рабілі 6 гадзін, давай вот тут вот пакетик вызвалім. Да, альбо як у гэтых шпіёнскіх кнігах там запамінаецца апошняя фраза, вось зараз пра палітвязняў. Я б тут казаў, што гэта ўсё ж такі такія тэхнічныя пытанні, ўсё ж такі амерыканская дыпламатыя ведае, як працаваць з такімі складанымі кейсамі. Ну, безумоўна, не все палітвязні выйшлі
праз візіт Келага, але ж ўсё ж таки гэта значны крок. І тут я б яшчэ дадаў вельмі важную рэч, якую мне падаецца яшчэ не заўважалі. Гэта пытанне вось гэтых пауз. Праз тое, што, як мы ведаем па сведках, візіт быў ўсё ж таки ў пятніцу, а яго анансавалі ў суботу. І яго хутчэй за ўсё заанансавалі, калі амерыканская дэлегацыя ў гэтай палітвязні яны пакідалі Беларусь. Гэта нам кажуць праз тое, што і амерыканскі ўрад, і рэжым Лукашэнкі яны былі вельмі неўпэўнены ў выніках гэтых перамоваў. Ці яны змогуць дамовіцца, ці яны хоць у нечым паразумеюць адзін аднаго. І вось гэтае адцягненне гэтай паблісіці да таго моманту, як все скончыцца, яны будуць упэўнены ў кроках і заявах адзін аднаго, і вось тады ўжо можна заяўляць пра тое, што вось паглядзіце, у нас у палацы там, што як он, палац незалежнасці называецца, палац незалежнасці, пра які Келаг, ён ужо з'язджае. Але вось праз гэтую неўпэўненасць атрымліваецца гэтая пауза. І таксама дадаць, што мінулы разы, калі амерыканскае чынавенства прыязджала ў Беларусі вызваляць таго ж Янковіча, там іншых амерыканскіх грамадзян, таксама было вельмі няшмат вось публічных заяў і з боку амерыканскага ўраду і з боку рэжыму Лукашэнкі, бо лепей вось тут глядзіце, тут вельмі цікава, тут нават з Лукашэнкам спрацоўвае, што лепей прамаўчаць, каб не зрабіць неяк больш складанай гэтую сітуацыю. Нават ён разумее зараз, што трэба вось патрымаць паўзу і абіраць словы, і абіраць, што казаць. І мы разумеем, што ён вельмі сур'ёзна ставіцца да гэтых кантактаў з амерыканцамі. А чаму? Чаму? Вось. І тут паўстае гэтае пытанне. Ці ён дагэтуль з'яўляецца вось гэтым актарам міжнародных зносін, ці ён з'яўляецца рацыянальным актарам, ці ён ўсё яшчэ, нават калі не можа, ці ён хоча быць нейкім незалежным актарам, вось ці не з'яўляецца гэты візіт спробай таго ж Келага, як спецпрадстаўніка Трампа, паглядзець вось, як яго з жаданнем, як яго з амбіцыямі на нейкую незалежнасць. А калі ёсць гэтыя амбіцыі, ці не варта вось на гэтым крыху пагуляць. Таксама не губляючы, акрамя некалькіх пацісканняў і называння адзін аднаго сябрамі, амаль што нічога. Дагэтуль, падкрэслю, мы не ўбачылі там прыпынення ўсіх магчымых санкцый, ўсё. І мяжа з Беларусю не адчынена, не пайшлі адначасова вагоны з всімі магчымымі тымі запцацкамі для Белавіі і гэтак далей. Але ж ўсё ж такі працэс ідзе. Ну, працэс ідзе, паглядзім, ну і спадзяемся, што ніхто сваімі там заявамі, там ці не заявамі, ці яшчэ чым-небудзь не сарве, людзі будуць выходзіць. Але каб вот калі працягнуць этую тэму, людзі выходзяць, ну такая досыць, ну я не знаю, можа, я спачатку там так думаў, што на эмоцыях так это прогучала, але гэта прогучала потым яшчэ не адзін раз пра слова пра тое, што дастаткова Трампу сказаць адно слово, каб Лукашенко вызваліў усіх палітвязняў. Вы верыце у так магчымасць развіцця такога падзеяў з двух нагодаў? Па-першае, ці трэба гэта Трампу, што гэта можа быць за слово, і ці пойдзе на гэта Лукашенко, калі нават гэта слово пачуе? Мне все ж таки падаецца, што вось гэта ж слово Сергея Ціхановскага, так? Ну так. Мне падаецца, што гэтае слово Сергея Ціхановскага падчас мітынгу гэта, ну, вось нейкая спроба такой спрошчанай, але зразумелай камунікацыі вось з людзьмі, якія спрабавалі, якія, прабачце, сабраліся вось на гэты мітынг. Ну і, конечно, там не будзеш ім чытаць цэлую лекцыю пра то, як працуе перамоўны працэс. Ўсё ж такі гэта... Ну, гэтыя словы прагучалі ўжо з самага пачатку, на самай першай яго прэс-канферэнцыі.
Глядзіце, мне падаецца, што ўсё ж такі у Сергея Ціхановскага пакуль што не было магчымасці сустрэцца з тым же Трампам альбо з вялікім шэрагам амерыканскага чынавенства, каб рабіць такія высновы. Цалкам я згодны, што калі Дональд Трамп паставіць гэта самым найвялікім сваім прыярытэтам у міжнароднай палітыцы, нават не міжнароднай палітыцы, увогуле яго палітыцы, вось амерыканскія падаткаплатнікі пачакаюць, там НАТО пачакаецца, Еўраз'яз пачакае, Канада, там Японія, гэтак далей, Кітай пачакаюць, і ён будзе займацца некалькі месяцаў толькі палітвязнямі. Ну, безумоўна, гэта мы ўбачым значны прагрэс, але ж усё ж такі мы разумеем, што у спісе прыярытэту Дональда Трампа вельмі шмат рэчаў, і якія незалежныя ад пытання палітвязняў у Беларусі. Вот, Юрий 2128 пишет: не заигрывание, но что? Как можно по-другому описать обнимашки Келлога? В протоколе описать: никаких обнимашек, обыкновенное приветствие, не более того, но обнимашки, my friend, рвота. Вот скажите мне все ж таки, як дипломат, ці магчыма у такой ситуации вот прописать никаких обнимашек, причем у дачынення да Лукашэнкі? Не, ну прапісаць можна што заўгодна. Для амерыканскіх чыноўнікаў я там все ж таки працуе вялікая каманда над падрыхтоўкай такіх візітаў, і безумоўна прапісаць на паперы можна што заўгодна. Але пытанне, чаго вы хочаце дамагчыць. Калі вы хочаце крыху пацешыць эго Александра Лукашэнкі, што падаецца атрымалася у амерыканскае чыноўніцтва, якое прыбыло ў Мінск, безумоўна можна абдымацца. І вось якая мэта ставіцца вось перад гэтым візітам. Даць ему увагу, даць ему гэтыя рукапацісканні пад камеры, якое, нагадаюсь, зноў-такі, гэта было выпушчана ў рэліз там праз 24 гадзіны пасля візіту, альбо там каля таго. Калі гэта спрацуе на вызваленне палітвязняў, ну, альбо можна трымаць дыстанцыю, можна ўвогуле там размаўляць з ім праз мяжу, альбо праз заявы датычныя новага пакету санкцыяў. Я дакладна не памятаю, прабачце, сёння раніцай, колькі зараз пакетаў санкцый было накладзена з 96-го года. Вось мне ўсё ж таки падаецца, што заявы, якія ідуць разам з гэтымі пакетамі санкцый на Александра Лукашэнкі, ніводнага разу не спрацавалі так, каб ён задумаўся: слухайте, я ж раблю нешта не так. Так мне трэба вось так рабіць. Вось. Таму, ну, тут не хацеў бы ўсё ж такі ужываць слова дрэсура, але ж вось тут трэба паспрабаваць нейкія іншыя тактыкі, акрамя заяваў пра вялікую заклапочанасць. На жаль, вялікая заклапочанасць з Брюсселю ці Вашынгтону з 2020 года працавалі не так эфектыўна, як вось там 3 хвіліны рукапацісканняў. Ну, яшчэ хацелася б дадаць з нагоды таго, што як там пазбегнуць там абнімашак, як кажуць, ці не, у сітуацыі з Лукашенко это досыць складана. У яго там сваё бачанне, як это павінна быць і выглядаць, як трэба дэманстраваць сваю там дыпламатычны пратакол і ўсё астатняе, і калі там, ну, просто по пратаколе, ну, просто па ветлівасці паціскацца, і калі там хапае цябе за руку, цягне і прыціскае да сябе, абдымае, ну, што ты будзеш рабіць? Вырывацца і казаць: протаколе прапісана без абнімашак? Ну, тут таксама трэба паглядзець на паводзіны Александра Лукашенка, вось на тых нешматлікіх відаў, якія мы маем. Ён там без гальштука, ён спрабуе рабіць такога шчырага гаспадара, вельмі ветліва размаўляе з генералам Келлагам, там дадае яму вельмі шмат павагі, ён хоча як мага больш увагі да сябе, ён хоча вось падавацца нейкім такім шчырым гаспадаром, ён дае нейкія вельмі цікавыя абяцанні, што ніводных канфліктаў пакуль вы тут у Беларусі не будзе, там вы тут поўны бяспецы. Вось, ну, ён таксама вельмі хоча гэтых кантактаў з амерыканцамі. Ну, пытанне чаму? Хутчэй за ўсё эга, але ж, ну, вось, гэта пытанне
тых 6,5 гадзінаў, які амерыканцы правялі разам з Лукашэнкам. І таксама яго чынавенствам, таксама Рыбаковым і Церцелем. Увогуле склад вось гэтай беларускай дэлегацыі, што там не было кіраўніка МЗС-у, чамусьці, і гэта не першы раз. Я нагадаю, што мінулыя разы, калі Рыбакоў заан прыязджаў до Лукашэнкі, ён дакладае асабіста Лукашэнку без свайго так гаспадара, без свайго кіраўніка. Вось, дзе ў нас тут дысцыпліна працы, дзе ў нас тут некая там вось гэта лінейка. Не, гэта асобнае пытанне, якое асабіста цікавіць Лукашэнку, Грыжанкоў можа там заняцца іншымі пытаннямі. Ну і што там рабіў кіраўнік КДБ? Ну, таксама пытанне. Іншая справа, што можа Лукашенко сапраўды абяцаць і гарантаваць з таго, што можа быць цікава амерыканцам. Рэгіянальная бяспека, што можа гарантаваць, што нас больш праз тэрыторыю Беларусі расійскія войскі не пойдуць хоць куды там, на Украіну, у Літву, Польшу ці яшчэ куды-нибудь. Ён можа гарантаваць, што там які-нибудь умоўны арэшнік, які нібыта даставілі, паляціць без яго згоды куды-нибудь з тэрыторыі Беларусі, ці яшчэ што-нибудь ён гарантаваць. Ну, такога маштаба можа? Я ўпэўнены, што на дадзены момант, безумоўна, не. Гэта зараз пытанне адбудавання вось гэтых маленькіх крокаў. Зараз пачаць з такого глобальнага пытання, там, вы прыпыняеце ўсе агульна санкцыі, я выпускаю ўсіх палітвязняў і не бяру у закладнікі больш нікога. Там ніводнага расійскага жаўнера на тэрыторыю Беларусі. Гэта зашмат. А у дадзены момант і Лукашенко не давярае амерыканцам, і амерыканцы не давяраюць Лукашэнкі. Увогуле ніхто нікаму там у міжнароднай палітыцы не давярае. Гэта пытанне, наколькі яны разумеюць адзін аднаго, ці яны могуць пачаць абменьвацца нейкія інфармацыі, як калісьці па зведках беларускі рэжым у другой палове 10-х гадоў сам па сваёй ініцыятыве хацеў адбудаваць зноў абмен выведкай са Злучанымі Штатамі, зноў наладзіць кантакты так з умоўным ЦРУ альбо там з іншымі 18 амерыканскімі выведкавымі агенцтвамі. Сам прабачце, беларускі ўрад звярнуўся да амерыканцаў, такі прабачце, вось мы хацім зноў там нешта з вами абмяркоўваць. Магчыма, там можа ісці пытанне пра нейкі абмен інфармацыяй. Ну, гэта таксама нейкія чуткі, плёткі і гэтак далей, але калі мы пойдзем у гэта мадэляванне альбо нейкія спекуляцыі, ну, мы ведаем, што той жа украінскі бок вельмі не хоча злаваць Лукашэнку, каб прытрымліваць нейкія такія рацыянальныя з ім стасункі, нейкую там прыватную такую кулуарную камунікацыю. Магчыма, амерыканскі ўрад пасля амаль што 5 год дыпламатычнай изаляцыі, мы памятаем, як той жа Пампео тэлефанаваў Лукашэнку, каб вызваліць Шклярова, падаецца кастрычнік ці лістапад 20-го года. Вось, калі гэтая ізаляцыя не спрацавала, калі мы можам неяк абмяняцца нейкай інфармацыяй, таксама магчыма пра расійскае войска, альбо убачыць памеры, альбо калі вы можаце запрасіць нейкага аднаго нават назіральніка на гэтыя вучэнні Запад 2020. Гэта ўжо будзе значна больш такой аб'ектыўнай інфармацыі з тэрыторыі Беларусі, чым амерыканскі ўрад наўпрост без пасярэднікаў атрымліваў за апошні 5 год. Гэта таксама вось та інфармацыя, якую ім, магчыма, зараз патрэбна мець, каб разумець глобальныя працэсы, асабліва праз заклапочанасць тых же самых краін Балтыі. Ну і на завяршэнне. Сёння заява прагучала ад сенатара ад рэспубліканскай партыі Лінсі Грэма пра тое, што ён тут, гуляючы ў гольф з Дональдам Трампам, атрымаў ад яго карт-бланш на прасоўванне і ажыццяўленне сваіх пякельных санкцый, пакета пякельных санкцый. Маецца на ўвазе там 500% гэтых тарыфаў на тыя краіны, хто гандлюе з Расіяй альбо іх тавары пастаўляе далей на нейкія там еўрапейскія сусветныя рынкі. Пра што гэта сведчыць? Трамп ўсё ж таки нарэшце разлюбіў Пуціна ці што?
Перш за ўсё, я ўпэўнены, што Трамп ніколі не любіў Пуціна. Я разумею, што сэрца Пуціна можа зараз быць разбіта, але ж, ўсё ж такі, там не было любові ніякай. Мы мусім разумець, што зараз Трамп хоча пагуляць у такія вельмі шырокае разуменне амерыканскага ізаляцыянізму, і зараз у Злучаных Штатаў надзейных партнёраў вельмі няшмат. Нават вось гэтае трансатлантычнае супрацоўніцтва і развяза з амерыканцамі, яно крыху на дадзены момант падарванае. Дональд Трамп ніколі не быў, альбо ніхто з яго каманды ніколі не быў прарасійскім палітыкам. Гэта немагчыма. Ён з'яўляецца перш за ўсё праамерыканскім палітыкам. І тое, як ён ставіўся, тое, якія заявы ён рабіў датычна Владзіміра Пуціна, гэта, хутчэй за ўсё, ён хацеў для сваёй унутранай аўдыторыі паказаць, як яго чуюць, як яго паважаюць. Ён вельмі любіць гэта казаць. Вось меня Сі Цзіньпінь вельмі паважае, меня там Стармер вельмі паважае, меня ўсе вельмі паважаюць і вельмі баяцца. Вось, ён не хоча ісці там на простую канфронтацыю. І ён хоча дамагчыся пэўнага там ці перамоўнага працэсу па ўкраіне, альбо нейкіх контактаў, у тым ліку з удзелам Владзіміра Пуціна. Безумоўна, зараз тое, што адбываецца у межах трансатлантычнага гандлю з еўразвязам, гэта жудасна. Вось тое, што можа зараз пачацца вось праз гэтай тарыфнай войны, гэта безумоўна нейкі жах. Безумоўна, ён хоча ацаніць, наколькі Владзімір Пуцін здольны быць рацыянальным, наколькі ён можа там нешта даць Злучаным Штатам. Ён не зацікаўлены нешта даваць Расіі. Ён хоча нешта атрымаць ад усіх гульцоў, ад Китая, ад Расіі і гэтак далей. Вось, таму ізаляцыя Владзіміра Пуціна і адсутнасць размоў з ім яго не цікавіць. Ён ввогуле разумее вось гэтую тактыку ізаляцыі, якая панавала у часы Байдена, як кепскую. Всё, што рабіў Джо Байден, ён лічыць кепскім, і так прынцыпова ён будзе рабіць інакш. Вось, таму, безумоўна, ён будзе спрабаваць, вось у нас тут санкцыі, вось у нас тут перамовы. Владимир, хочаш паразмаўляць, альбо мы накладаем што-небудзь, калі што, гэта не я, гэта вось у меня тут сенатары, у меня тут кангрэсмены, вось гэта яны патрабуюць. Ну і да таго, дагэтуль, акрамя размоваў пра гэты пакет санкцыяў, мы нічога не ўбачылі. Прайшло паўгады, калі б урад Дональда Трампа быў першапачаткова зацікаўлены ў накладанні такіх жорсткіх санкцыяў, альбо гэта неяк разглядаў так моцна, гэта ўжо за паўгады адбылося. Ну і нагадаю, таксама было ў навінах, што у Белым доме каманда, якая займалася распрацоўкай так больш моцных пакетаў санкцый, была, падаецца, там 2 ці 3 тыдні таму ввогуле распушчаная праз тое, што амерыканскае чынаецца зразумела, што Дональд Трамп не зацікаўленых, аб гэта шло з боку Белага дома. Калі гэта пойдзе з кангрэсу, Владимир, прабач, гэта не я, гэта кангрэсмена. Вось. Але там увогуле не можа ісці гаворка ні пры ніякіх давер, сімпатыю і гэтак далей. Яго цепкаюць, маўляў, Дональда Трампа ён сам і амерыканскія падаткаплатнікі, яго выбаршчыкі. Гэта ўсё, што яго цікавіць. Ну так, зразумела, але наколькі я разумею, там асноўнымі краінамі, якія могуць трапіць пад гэты удар, гэта Кітай і Індыя. Вельмі шмат краін, насамрэч. Я маю на увазе з такіх буйных і уплывовых, найперш. Буйных і уплывовых, безумоўна, але ж там, прабачце, там палова света. Вось, там пытанне пра палову света ідзе. Шухеру можа навесці на ўвесь свет. Дональд Трамп гэта ведае, умее, практыкуе. Вось наводзіць шухер, гэта яго такая спецыяльнасць. Да, іншая справа, што это будзе не надта весёлы шухер. Такія часы жывем, слухайце, трэба трымаць пэўны аптымізм, затое будзе весела. Галоўнае, каб не заплакалі пад гэтай весялосці па выніку. Дзякуй вялікі, на жаль, трэба завяршаць нашу размову. Яшчэ раз подписывайтеся на сацыяльныя сеткі агенцтва еўраатлантычнага супрацоўніцтва, каб сачыць за тым, што ў гэтым супрацоўніцтве і ў агенцтве адбываецца. Ну і, безумоўна, не забывайся пра YouTube-канал Еўрарадыё і наш YouTube-канал Навокал. Ставце падабайкі, расшырвайце
падтрымлівайце, калі для вас гэта бяспечна, і падтрымлівайце нас сваёй подпіскай і лайкамі. Да сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна.